Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І гэты наш эфір, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. 13 і 14 красавіка ў Беларусі пройдзе чарговы юбілейны 10-й фэст экскурсаводаў. Пра тое, у чым ідэя гэтага фэсту і якія цікавосткі ён нам сёлета рыхтуе, мы і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта заснавальнік фэсту экскурсаводаў, гісторык Павел Каралёў і каардынатарка фэсту, арганізатарка вандровак Валерыя Чарнаморцава. Добрый дзень, шановныя спадары, спадарні. Да вас, Павел, як да заснавальніка фэста. Давайте вот з самага пачатку прыгадаем, можа быць, гісторыю 10-гадовай даўніны. Як у вас нарадзілася гэта шалёная ідэя заснавання фэста? Ну, насамрэч, нарадзілася яна не менш шалёна, напэўна, скажем так. Справа ў тым, што прыйшлося мне вандраваць у 2008 годзе далёка па-за межы Беларусі. Гэта быў Тыбет, дзе я стаў веруючым чалавекам, пачнем з гэтага. І акурат, гэта істотны момант, таму што па вяртанні адтуль з'явілася ідэя ўжо нейкім чынам прыдумаць нейкую такую справу або нейкі занятак, які я ведаю, валодаю, я як гід, як экскурсавод на той момант, што я магу зрабіць карыснага для і гэтай, так скажем, зямлі, і ўвогуле, куды можна прыкласці веды, што можна такое цікава прапанаваць. Ну і тады нарадзілася две думкі, две ідэі. Адна з ідэяў — гэта выпуск пэўнага такога дыска, якая не рэалізавалася да гэтага часу. Правда, у меня зараз ёсць думка, можа рэалізаваць на наступны год. Таму пра дыск можа асобна, гэта не так важна. Але другая ідэя — гэта была фэст. Правядзенне бясплатных экскурсій да Дня помнікаў мясцінаў. І таму фактычна у 2008 годзе мы яго так запланавалі, а ў 2009 годзе правялі першы фестываль, дзе было не так шмат, на той час там каля 25 экскурсій, але ўжо былі экскурсіі па Менску, па рэгіёнах асноўных і па замежжы ажно. І Прага была, да прыкладу. І так з года ў год, ужо 10-й год фэст набірае абароты. І ў гэтым годзе уже больше за 300 экскурсий. Такое, это сегодня рекордные такие. Ну, давайте про гэты 10-й юбилейный фест мы крыху пазней. Валерия, вы як давно до феста долучились? Як давно стали координаторкой? Ну, не ведаю, наколькі координаторкой, но я, в принципе, с першага феста удзельнічаю. Калі з першага фесту, тому, может быть, до вас таксама будзе актуальнае такое пытанне. Як чалавек веруючы, Павел казаў, Бог яму, як любіць казаць Дашкевіч, Бог мне даў эту думку, і я яе ідэю ажыццяўляю. Але ёсць такія звычайныя наши бюрократычныя справы, каб атрымаць дазволы нейкія, там ўсё. Як гэта ўсё вырашалася? Ну, я таксама чалавек веруючы, так што... То есть вы хочаце сказаць, з Божай дапамогай? Верай, з Божай дапамогай, з дапамогай сяброў, каманды. Самае галоўнае, я думаю, што ў гэтым фэсце гэта не нейкі там адміністратыўны ресурс, які акурат такі ў гэтым 10-м юбілейным фэсце вельмі адчуваецца, а менавіта каманда. Каманда аднадумцаў ад пачатку, якая была, яшчэ Павел не ўзгадаў, што гэта была ягоная такі праект «Этна» пры Інстытуце культуры. І мы тады таксама, я ўжо на той момант таксама патроху ладзіла розныя вандроўкі, і проста сабралася такая каманда аднадумцаў, і яна да гэтага часу, гэты фэст, ён менавіта робіцца камандай валанцёраў. Абсалютна на валанцёрскіх пачатках, мы нічога з гэтага не атрымліваем, але працуем дзеля ідэі, дзеля Беларусі, дзеля захавання помнікаў, дзеля таго, каб людзі ведалі пра нашу краіну, і менавіта асабліва пра тыя мясціны, побач з якімі яны жывуць. Гэта самае галоўнае. Я хацеў бы дадаць, бо першыя там 4 прыкладна фэсты, 4-5 фэстаў мы праводзілі якім чынам. Мы збіралі групу энтузіастаў, рыхтавалі спіс экскурсій, рассылалі запрашэнне гідам
І пасля наступаў момант, калі мы гэтыя спісы адсылалі ў Мінгарвыканкам, ну, увогуле заяўка, што будзе тут фестываль, і Міністэрства спорту і турызма. І вось дзесьці з 5-го фэста, скажем так, пачала падтрымка гэтага быць мерапрыемства з боку Міністэрства спорту і турызма. Гэты наш фестываль уключылі ў праграму «Беларусь гасцінная», долучили, ну, уключили в программу, и фактично Национальное агентство по туризму, департамент спорта по туризму стал один з арганізатараў. Але по факце, фактично, гэта такі унікальны выпадак, бо рыхтуюць гэта ўсё людзі сапраўды, якія маюць пастаяннай працы, да прыкладу, хто на цэлую стаўку, хто на палову, і якія штогод вось нейкім цудам здзяйсняюць такое мерапрыемства. Чаму цудам? Потому что фактычна у нас няма, это мінус насамрэч нашага пакуль што праекта, мінус, я так мяркую, няма такіх сталых партнёраў. Ну, кшталту Велкома, МТС ці нейкіх такіх буйных карпарацый. У гэтым годзе нас, дарэчы, вот, мы дзякуем, падтрымала Віаполь, кампанія такая турыстычная, але так зазвычай это просто вось. І калі многія мерапрыемствы хтосьці можа ладзіць, калі атрымлівае, можа, грант нейкі, і пасля ўжо думае, трэба пачынаць, бо ёсць аснова, то мы звычайна пачынаем, і пасля ўжо бліжэй да фэста, да вот, датаў, думаем, ну, не кепска было хоць как-то пакрыць хоць какие-то выдаткі, там, сайт, рэгістрацыя, бо мусіць быць такая, ну, зарэгістравацца людзям на працягу некалькіх гадзін, вось, это мусіць быць, ну, узровень нейкага сайта, праграміста, ну, нейкім чынам, сапраўды, гэта атрымліваецца, але мы спадзяемся, будзе паляпшацца в арганізацыйным плане. Валерия, все ж таки, як выбираются люди, ці кожны вот экскурсовод, ці гид можа подать заявку, сказать, что вот я хочу по своим улюбленным маршруте провести новых людей и таким чином, ці вы выбираете, кажете, вот гэты маршрут нам не падыходзіць, ён тут такі, я не ведаю, там, палітычна ангажаваны, а вот гэты нам падыходзіць, бо ён такі больш краязнаўчы. Ну, насамрэч, ізноў-такі, нават удзел абсалютна валанцёрскі. То бок, тыя людзі, экскурсаводы, альбо краязнаўцы, гісторыкі, вось у гэтым годзе нават святары, там шмат далучылася, проста дасылаюць свае заяўкі. Ну, мы маем права... Адбору, так, мы маем права паглядзець, калі у нас ёсць сумнівы ў тым, што гэты чалавек абсалютна не з там нейкіх палітычных ці нейкіх іншых перакананняў, а толькі з пункту гледжання, наколькі гэты чалавек можа сапраўды данесці вось да людзей інфармацыю, таму што, ну, у нас былі некаторыя прыклады, калі проста людзі рэгістраваліся, мы першапачаткова не праслухоўвалі, у нас былі сумнівы, мы давалі ім шанец, але, скажем так, гэта былі, ну, але гэта адзінкавыя выпадкі. Это перш-наперш просто якасць экскурсіі, вось, это не па палітычных момантах нейкіх, это просто сапраўды людзі, ну, не ўсе могуць быць гідамі, экскурсаводамі, і для гэтага мы звычайна прадугледжваем такое праслухоўванне, мы можам, і чалавек можа нас папрасіць, вось, не маю досведа, паслухайце мяне, каб я мог там якасна данесці інфармацыю, такія у нас бываюць выпадкі, або мы кажам, што, ведаеце, давайте мы вас праслухаем, бо просто падкажам, дапаможам, і такая ёсць супраца з гідамі. Ну, але я падкрэсліваю, што у нас нават ёсць афіцыйны дазвол ад Нацагентства па турызме у межах фэста экскурсаводаў, экскурсіі бясплатныя цалкам, і іх могуць праводзіць не атэставаныя экскурсаводы, а менавіта, ну, усе, хто амаль што ўсе, хто пажадае, менавіта калі яны спецыялісты, даследчыкі, гісторыкі, краязнаўцы, музыказнаўцы, сапраўды. Ну, але вот пагадзіцеся, з аднаго боку, ну, калі вот так меркантильна паглядзець на гэтае пытанне, ўсё ж такі гэты фэст, гэта добрая рэклама для экскурсаводаў. Вот сёння ты правёў цікавую экскурсію бесплатна, пайшла пагалоска, заўтра да цябе ўжо платна прыйдуць людзі. Скажем, вот цікава людзям, вот я, да прыкладу, з вялікай цікавасцю паглядзеў, што у межах вашага фэста 14 числа будзе па мясцінах сваёй кнігі «Гасцініца Бельгія» весці экскурсію Ганна Северынец. Так.
Вельмі цікава з аднаго боку і мне як чалавеку, які пачытаў гэтую ўжо кнігу, з другога боку і Ганне Северынец таксама бонус зацікавіцца яе кнігай, так і вам, вот для экскурсаводаў. Ну так, фактычна яно это такі дадатковы плюс, скажем так, што чалавек можа атрымаць дадатковую рэкламу. Але мне здаецца все ж гэта абсалютна такое не асноўнае тое, што людзей уключае ў гэта мерапрыемства, бо ўжо зараз фактычна ў нас пачынаецца турыстычны сезон. І для гідаў выходныя дні гэта вельмі верагодны шанец замовы турыстычнай. І вось гіды, пагаджаючыся на фэст, ужо фактычна выключаюць гэтую магчымасць зарабіць грошу. Я просто сапраўды тут важнасць у тым, што людзі далучаюцца, які сапраўды хочуць данесці. Вось цудоўныя берасцейцы, гарадзенцы, гамельчукі, якія арганізоўваюць шыкоўныя экскурсіі, якім проста баліць гэта. Яўген Малікаў, які у Гомелі стараецца зберагчы драўляную архітэктуру, або гарадзенцы, якія хочуць, у гэтым годзе будзе экскурсія пра паўстанне 1863-64 года у Гародні. Гэта фактычна людзі, якім не ўсё адно. І такіх людзей пакуль што немнога. І часам гарадзенцы смуткуюць, што мноства экскурсаводаў у Гародні не ідуць на фэст. Але ў гэтым годзе Гарадзенская вобласць тым не менш самая масавая. Ну, это па ўсёй вобласці. Ну і па Гародні там, колькі там экскурсій у нас? Каля 10. Каля 10. А вы нейкія, ну я не ведаю, там пасведчанні выдаеце, скажем так, што вот захацеў, ладно ў Мінску, тут усё, как бы кажуць, под боком, калі што вот прыйшоў Павел там і таварышу міліцыянту сказаў, што это не масавае мерапрыемства, ўсё нормально, у межах фэсту, а дзе-небудзь там у Глыбінцы чалавек захацеў правесці экскурсію, мясцовы які-нибудь чыноўнік, які ніколі не чуў пра фэст, да яго падыходзіць і кажа: а што это ты тут робіш? Ну, часам так і бывае. Узнікаюць пытанні ў асобных раённых гарадах, і прыходзіцца, ну, добра, што яны ўзнікаюць крыху напярэдадні фэста, не ў той самай імгненне. Таму крыху прасцей з Мінску пазваніць, патлумачыць. У гэтым годзе і ўжо некалькі гадоў дасылаюцца, в прынцыпе, у выканкамы, у райвыканкамы лісты, што вось будзе фестываль экскурсій. Па-першае, там просяць далучацца да гэтага фэста. Ну і ўжо гэтыя выканкамы ведаюць, што прынамсі такое мерапрыемства будзе. Таму такіх пытанняў памяншаецца. Мы спадзяемся, што іх не будзе, такіх праблем. А калі, скажем, хтосьці хоча правесці экскурсію, ну, я не ведаю, там, па Курапатах, па месцы вядомай бітвы пад Воршай, па мясцінах паўстання Магілёўскага, там, паказаць, дзе крычалі «пара, пара», вот як вот гэта ўсё вырашаецца? Ну, я асабіста праводжу экскурсіі па Курапатах, калі вы ведаеце. Ведаю, да. І, в прынцыпе, праводжу іх у межах фэста. Ну, вы там ужо прымелькаліся, вас ведаеце, прыйдзе новы чалавек. У межах фэста не першы год. Таму, ну, тут мы вельмі спадзяемся, што вось гэтая нейкая свабода, яна все-таки захаваецца. Таму што, насамрэч, ёсць, конечно, перасцярогі, але ёсць і ну, вось гэтая ідэя менавіта, што у межах фэста праводзяцца эксперыментальныя вандроўкі, праводзяцца творчыя вандроўкі. Я спадзяюся, она захаваецца. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што у нас у гасцях экскурсаводы і заснавальнікі, удзельнікі фэсту экскурсаводаў Павел Каралёў і Валерія Чарнаморцава. Вернемся праз хвіліну. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20. Нон-стоп наш эфир доступны ў інтэрнэце па адрасе euraradeo.fm і euraradeo.by. Слухай «Еўрарадыё» праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы.
Далучайся до нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, пры мікрафоне Ліза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск. У офісе тэлеканала «Белсат» у Мінску на вуліцы Кастрычніцкай сёння прайшоў ператрус. Ён доўжыўся 4 гадзіны. З месца падзею распавядае наш журналіст Роман Протасевич. Следчыя вынеслі ў сцену збітай інфармацыі, якія знаходзіліся тут у офісе. Зараз у некаторых пакоях офіса бардак, але все журналісты зараз працуюць на месцы. Тым часам следчы камітэт пацвердзіў, што ператрус правялі ў рамках расследавання справы партыкулі «Паклёп». Журналісты тэлеканалу звязваюць ператрус з крымінальнай справай, якую распачалі супраць журналіста Алеся Залеўскага. Журналіст Залеўскі распавёў Еўрарадыё падрабязнасці. Адбылася тэхнічная просто памылка. Тэкст под маім відэарэпартажам про карупцыю змяшчаў інфармацыю про тое, што затрыманы абодва. І который генерал Швед і ягоны брат Олег Швед з медтэхнацэнтр. Мы адразу, конечно, написали абвяржэнне. Кажа журналіст, падрабязнасці аднаўляюцца на еўрарадыё.фм. Вярхоўны суд пакінуў без зменаў прысуд па справе Коржыча, вынесены Мінскім абласным судом. Апеляцыю падавалі як асуджаныя сяржанты, так і маці Александра Коржыча Святлана. Паводле прысуду Яўген Бараноўскі, Антон Вяжевіч і Ягор Скуратовіч атрымалі 9, 7 і 6 гадоў папраўчай калоніі узмоцненага рэжыму адпаведна. Яны прасілі змякчэння прысуду. Святлана Коржыч прасіла суд прысудзіць адсуджаным больш жорсткія тэрміны. Аднак суд не задаволіў ніводную з апеляцый. Цела Александра Коржыча знайшлі ў пятлі ў падвале медроты вайсковай часці ў 2017-м. Расследаванне гучнай справы доўжылася паўгода. Больш інфармацыі запрашаем чытаць на еўрарадыё.фм і заставацца на нашых хвалях. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В студыі працуе Зміцер Лукашук і разам з маімі гасцямі, экскурсаводамі Паўлам Каралёвым і Валерыяй Чарнаморцавай, мы распавядаем вам пра фэст экскурсаводаў, які пройдзе ў Беларусі 13 і 14 красавіка. Павел, больш падрабязна, колькі ўсё ж такі сёлета падрыхтавалі экскурсій і дзе? Ці толькі Мінскам абмяжоўваецца? Ну, вот вы, Зміцер, пачалі, што вось пройдзе ў Беларусі, але вот у нас ён сягнуў і па замежжы. І у нас у гэтым годзе таксама будуць экскурсіі ў межах фэст экскурсаводаў. У Вільні некалькі экскурсій, калі не памыляюся, ажно 3 каля 3. Будзе Львоў, будзе Прага, будзе далёкі Мадрид. Вот. Будзе Москва. Гэта маецца на ўвазе там па беларускіх мясцінах Мадрыда? Не абавязкова, але ў Мадрыдзе, дарэчы, таксама ёсць што паглядзець. Там і Святаполк Мірскі, род апошніх уладальнікаў Мірскага замка, там аселі пасля. Але там ёсць экскурсаводы, гіды, вандроўкі будуць старацца рабіць па-беларуску ў гэтых гарадах і або звязаны з Беларусю, або звязаны проста з цікавосткамі той мясціны. У гэтым годзе у нас такі своеасаблівы рэкорд, бо запісалася і плануецца правесці больш, чым 300 экскурсій. Там 315, 320 зараз, дзесьці каля таго лічба. Для параўнання у мінулым годзе была фактычна роўна 200 экскурсій. Тут дастаткова такі скачок. Мы не маем на мэце звычайна колькасць, нас гэта не так моцна цікавіць, але, канешне, спадзяемся, што яна будзе адпавядаць якасці. У Менску будзе праводзіцца ўжо больш 100 экскурсій. У рэгіёнах там пад 160. 225. О, я як координатор по регионах могу сказать. 225. Ну, да, 225 плюс 100 менскіх, і плюс атрымліваецца яшчэ замежныя. То там і выходзіць лічба пад 340 ці колькі экскурсій. Шмат цікавага. У праграму учора была рэгістрацыя адчынена, літаральна за некалькі гадзінаў на Мінску месца ўжо амаль не захавалася. Але мы раім не губляць, скажем, цікавасць да сайта Fest Guides By, бо там будуць з'яўляцца некаторыя экскурсіі і некаторыя месцы будуць вызваляцца, бо некаторыя кажуць, што не магу пайсці, можете вернуць. Таму гэта прадугледжана. Ну і я просто зачитаю тыя гарады,
рэгіёнаў, дзе можна яшчэ зараз няма рэгістрацыі. Вось можна літаральна паехаць у выходны і спакойна далучыцца да экскурсіі. Гэта Гомель, Берасце, Барысаў, Магілёў, Талачын, Паставы, Клімавіч, Ваўкавыск, Мёры, Жлобін, Пуржаны, Зэмбін, Добруш, Светлагорск, Слонім, Жабінка, Шчучин, Шклоў, Наваградак, Ляхавічы, Ганцевічы. І это яшчэ не ўсе. Это тое, што нідзе няма рэгістрацыі. Калі ласка, прыязджайце, вандруйце, вось глядзіце. Але вот я приезжаю там у які-нибудь, я не ведаю, Кобрин. Так. Я ж не то, что вот приехал, став каля вывески Кобрин и вот не ведаю, что далее. Вам трэба просто на сайте Fest Guides By знайсці праграму, яна там бачная. Увесці, там ёсць зручны, як бы такое, навігатар. Увесці просто нейкі горад, які вас цікавіць, пашукавік, або просто вобласць. І яно выкладзе вам экскурсію. Будзе напісана без рэгістрацыі. Вы адкрываеце гэтую, ціснеце на гэтую экскурсію, Кобрына, да прыкладу, і вам выкладваецца апісанне невялікае гэтай экскурсіі і месца пачатку. І вы, калі ласка, прыязджаеце і вось далучайцеся да гэтай экскурсіі. Такім чынам, калі вы даўно хацелі наведаць, паглядзець там які-небудзь горад у Беларусі, але вот не ведалі, а хто вам там пакажа, хто вам там раскажа, то вот вельмі зручная такая сітуацыя, не толькі прыехалі горад паглядзелі, але яшчэ бясплатна правядуць і пакажуць. Прычым я хочу дадаць, што сапраўды экскурсіі вельмі цікавыя. І вось, напрыклад, па Слоніме у нас 10 экскурсій, па Лідзе зараз каля 10 экскурсій, і больш за тое, вось адмыслова для вас толькі што зарэгістраваўся лідскі бровар, бясплатная экскурсія, уявіце сабе, так што сачыце за нашым сайтам. Ёсць вельмі цікавыя экскурсіі, напрыклад, па Бабруйску яшчэ ёсць рэгістрацыя, там квесты па Бабруйскай крэпасці, там літаратурныя вандроўкі, таксама можна далучыцца, вельмі шмат чаго цікавага, па Глыбокім, па Браславе квесты, менавіта квесты. А вот я, выбачаюся, пераб'ю, мне просто цікава, да вас менавіта, не да Павла, паколькі вы координатор по регионах, больше ведаете ситуацию, але и экскурсовод уже со стажем, уже там 10 поездили, поглядели, там почули, але вот вам самой, вот куда бы хотелось съездить? Вот поглядели так список, думаешь, боже мой, про это только и марила. Не, ну насамрэч я сапраўды шмат дзе ездзіла, хаця я не экскурсавод, падкрэсліваю, я арганізоўваю вандроўкі, у мяне няма пасведчання экскурсаводскага, вельмі спадзяюся калі-небудзь атрымаць, але пакуль няма. Ну насамрэч ёсць сапраўды такія цікавыя вандроўкі, напрыклад, мне асабіста было б цікава, калі б я не была занятая коордынацыяй, ёсць вельмі цікавая вандроўка на джипах па Менскім раёне, по мясцінах Першай сусветнай вайны, вот за стенак Скрыпалёў Васіль Грынь ладзіць, напрыклад, такую вандроўку. Ну і ўвогуле вандроўкі і квесты, вот літаратурныя вандроўкі насамрэч мяне вельмі цікавяць асабіста. Насамрэч вельмі шмат цікавых вандровак, нават, напрыклад, такое маленечкая вёсачка Ізабелін у на Гарадзеншчыне рэгіструецца, по-моему, уже там 3-й год. Хіба вот праводзіць экскурсію. Я яшчэ там не была. Ганцевіч у гэтым годзе 4 вандроўкі там. Вельмі цікава, што далучыліся вельмі шмат вёсачак. Гомельская епархія больш за 20 экскурсій менавіта па вёсачках, па храмах. Святары просто. Вось. Ну, конечно, вельмі шмат цікавых вандровак і ў Гародні, і ў Берасці. Просто, ну, сапраўды, яны аўтарскія. Гэта важна, што яны не аглядныя, не нейкія там агульныя, а менавіта аўтарскія, вельмі незвычайныя. Так што вот... Павел, вы пачалі нашу вот размову з расповеда про тое, што вы вельмі шмат дзе пабывалі за межамі нашай краіны. Шмат, але пабываў. Пабываў, да. Тыбет гэта ўжо паказчык. Тым не менш, вот мне цікава, шмат хто кажа вот так, я б з'ездзіў куды на экскурсію, але ў які-небудзь там Кракаў, там куды-небудзь во Вроцлаў, там Мюнхен,
там Тыбет, маўляў, ну что тут глядзець у нас у Беларусі? Лясочки, пролесочки, балоты и гэтак далей. Что вы можете адказаць таким людям? Ведаеце, дзеля гэтага фэст і стварался, бо кожны з нас, вось, арганізатараў свята, прайшоў пэўны перыяд, калі мы самі вандравалі па Беларусі і знайшлі, так бы мовіць, Атлантыду, якая была схаваная, затопленая, вось, паўзнішчаная. Атлантыду, вось, прыгожых храмаў, замкаў, манастыроў, мовы Атлантыду, і мы паступова станавіліся тымі, якімі мы ёсць зараз. І дзеля гэтага фэст ствараўся, каб прыцягнуць увагу менавіта людзей да нашай гісторыі. І апроч таго, чаму менавіта ў красавіку кожны год адбываецца свята? Калі хто не ведае, то 18 красавіка адзначаецца міжнародны дзень помнікаў гістарычных мясцін. І вось ледзь не унікальны выпадак ва ўсім свеце, вось такі фестываль настолькі буйных гэтых экскурсій. Але вот наше перакананне, і дзеля гэтага ствараўся фэст, увогуле ён быў разлічаны па вялікаму рахунку, зараз это менш, мы так на гэта арыентуемся, тым не менш, на тое, каб людзі пайшлі ў экскурсію ў сваім месцы. Вось дзе вы жывіце? Да прыкладу, я жыву на парку Чалюскінцаў побач, і ў гэтым годзе буду праводзіць там экскурсію. Там был Пушкінскі пасёлак. І людзі, якія жывуць там Калініна, Чернышевскага, Талбухіна, далёка не ўсе, большасць не ведае, што там быў концлагер, вось, што там ёсць доты, якія ўмураваны ў дамы, што там вельмі цікавыя дамы даваенныя ёсць. І таму вот у нас фактычна будуць экскурсіі па такіх Грушаўка, Уручча, Серабрянка, вось, музей валуноў, трактарагорад. Таму фактычна такія нейкія лакальныя. Аэропорт Мінск-1. Аэропорт Мінск-1. І жыхары вы можете пайсці на гэтай экскурсіі. І насамрэч, можа быць, канешне, калі параўноўваць там з Еўропай, у нас захавалася менш. Ёсць свае прычыны, чаму захавалася менш, але тым больш каштоўныя яны мусяць быць для нас, гэтыя помнікі. Мы не настолькі багатыя, каб раскідвацца тым багаццем. І насамрэч фэст актуальны да таго часу, пакуль у нас будзе прабелы, пакуль мы не будзем ведаць свой раён, пакуль мы не будзем ведаць проста нейкія элементарныя рэчы. Вот да гэтага часу будзе фэст актуальны. Уже было сказано про тое, што фактычна усе месцы экскурсій у Мінску пазайманыя. Што з рэгіёнамі? Наколькі ўвогуле вялікая цікавасць шараговых людзей да экскурсій? Ну, насамрэч, конечно, найбольшая цікавасць менавіта ў Менску. У Менску, ну і абласныя гарады таксама вельмі актыўна далучаюцца. Вось таму мы вельмі рэкламуем і кажам, каб у вас есть цудоўная магчымасць, сябры, сесці на грамадскі транспарт, можа быць, на сваіх машынах аб'яднацца. У нас нават на сацыяльных сетках прапануюць аб'ядноўвацца, да, падсесці, знайсці папутчыкаў і праехацца вось менавіта па Беларусі. Зазірнуць у маленечкія мястэчкі, вёсачкі, дзе энтузіасты, часам школы, музеі, просто краязнаўцы нешта такое адметнае, цікавае арганізоўваюць. Дарэчы, ну, не ў межах фэсту, але вот вы кажаце, што у нас няма чаго глядзець. Мы вось з Паўлам літаральна... Гэта не я так кажу. У гэтую суботу і вось 2 разы запар вот мы ездзілі мінулую нядзелю, гэтую суботу па адным баранавіцкім раёне. І мы ўсё не аб'ехалі, усе цікавосткі баранавіцкага раёна. Там проста столькі унікальных помнікаў захавалася, менавіта, ну, у першую чаргу, конечно, помнікаў касцёлаў, цэркваў. Напрыклад, вы ведаеце, дзе ў Беларусі ёсць адзіная трохкутная царква? Не, не видно. Барановский район, кажется, Барановский район. Не помылитесь, Великая Сваротва. Не кажучи уже про Ішкаль, стародавний 500-годовый храм, и Вольна, цудоўная барокко беларуская. Шмат, не расповесці. Таму сапраўды у Беларусі есть шмат чаго паглядзець. Я вот просто хотел додать, что по регионам сапраўды ситуация может не самая лепшая, хотя и у Гародні, у Витебску массовые экскурсии. По 50 человек приходят на вандроўкі, 50-60, это
ёсць. І ў Гомелі тое самае, але у меншых гарадах, да прыкладу Орша, вось некалькі год таму было, да прыкладу, там прыйшло 3 чалавекі, пасля экскурсіі на наступны год там ужо 7 чалавек, потом яшчэ больш. То бок это такі працэс, які не просто адразу не дасягнуць, але мусіць гэта быць. Все ж таки, вот вы кажете, что крыху неяк долучилися до вашей инициативы некие державные органы, а падтрымка, калі все ж таки будзе ад державы? Я так разумею, что калі яны вас уключаюць у план, то яны павінны нейкім фінансаваннем дзяліцца. Тут, скажем так, трэба сказаць, што ідзе супраца, і супраца сапраўды, ну, да прыкладу, вось у гэтым годзе, як прыклад, будзе ўжо нават надрукаваны паштоўкі. Вось Нацагентства па турызму надрукавала паштоўкі да фэст экскурсаводаў. Мы абвесцілі конкурс, нам даслалі розныя варыянты проста гледачы. Удзельнікі фэсту абралі 3 прызёры, і вось гэтыя паштоўкі у колькасці 5000 асобнікаў надрукаваныя. Гэта яшчэ друкуюцца дыпломы Нацагентствам, якія пасля мы стараемся ўручыць проста дыпломы, падарункі, хоць нейкія мінімальныя, але падзячыць вось гэтым гідам нашым. І фактычна вось такая падтрымка ёсць, ідзе такая супраца. Канешне, патрэбна яе можа ўдасканальваць, і дакладна гэта трэба рабіць. Але вот всё ж не так, каб ужо зусім нічога вось на фэст не давалася. Ну, и на заканчэнне, я так разумею, что вот вы казалі пра замежныя фэсты, але вот у Мадрыдзе, да прыкладу. То есть вот я павінен даляцець до Мадрыда сам, а там мяне ўжо правядуць. Яно разлічана на тое, што беларуская дыяспара, якая жыве ў Гішпаніі, або там у Чэхіі, а ў Чэхіі жывуць і ў Празе, альбо людзі, якія выпадкова там ці прыехалі на адпачынак да мора, прылецелі пакуль у Мадрыд, і пакуль як што могуць наведаць экскурсію. І ідэя ў тым, каб пашыраць і ў Львоў, да прыкладу, украінец, які па-беларуску праводзяць экскурсію, вывучыў мову і праводзяць як бы па-беларуску ў Львіве. Мы спадзяемся, што неяк фэст перасягне акеан. Это наша такая спадзяванне мара, ось і ў Амерыцы, ці яшчэ дзесьці там у Мексіцы. Так што запрашаем беларусаў, Амерыкі, Канады. Далучыцца і правесці вандроўку па, можа, якой беларускай царкве дзесьці, і мы будзем вельмі рады. От уже, а я тут уже думал скористаться службовым становищем, и тут думал, может, на бесплатную вандровку по Львове, бесплатный трансфер в Минску. Многие так думают. Так, ну, на жаль, это уже занадто шиковно. Да, мы почекаем, покуль все ж таки это не станет таким добра фінансаваным з боку дзяржавы мерапрыемствам, і тады ўжо можа быць. Чакаем партнёраў. Знойдуцца партнёры, будзем вельмі рады. Так, менавіта партнёры, спонсары, я думаю, што гэта больш істотна, чым нават дзяржаўная падтрымка. Так што запрашаем таксама прадпрыемствы і прадпрымальнікаў далучацца. Ну і на свята. Таму на заканчэнне яшчэ раз нагадаю, 13 і 14 красавіка 2 дні па ўсёй Беларусі, а таксама за яе межамі праходзіць фэст экскурсаводаў. Далучайцеся, шмат чаго цікавага. У мяне ў гасцях былі Павел Каралёў і Валерыя Чарнаморцава. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Зміцер. Еўрарадыё. Моц настрою.